Добрый день. Я сподіваюся, що більш-менш ви зрозумієте, подобне слово. Законы логики Фройда. Дзяўчына падобная на экскаватор. Яна копае яму, а пасля зарывае ў ёй. І калі ты крычыш за што, то ты аматар. Ва ўсіх іншых выпадках ты супергерой. Спачатку яна патрабуе увагі, пяшчоты, не даючы нічога, нават сябе, на замен. Яна не бэштольня, там безліч чорнай работы, але ж ты ўнутры далёка не супермен. Дзяўчына не падобная на швайцарскі гадзіннік. У яе нагул пашкоджаны механізм. Але ты без яе не можаш, хаця і цынік, але ж ты кахаеш яе, хоць гэта і атавізм. І ў гэтыя хвілі вы пляшка гарэлкі і колы. Вып'еш адну, і знікае патрэба ў другой, калі ты стаіш перад ёй абсалютна голы. Яна мусіць таксама быць чыстая перад табой. Атрымліваць па зубах, паэт таксама зарабляе па яйках. Вярнуўшыся ў пакой з хлебам, макаронамі і пабітымі яйкамі, перакрэслівае пару радкоў ва ўчорашнім вершы. Дзень выдаўся надзвычай паэтычны. Вечар трэба будзе пачаць новы верш пра гэтую клятую красу свету.